Сёлета міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Берасцейскі мір» прайшла даволі сціпла. І хаця ўдзел у ёй прынялі толькі 12 дакладчыкаў з Польшчы, Украіны і Беларусі, выступоўцы адзначаюць, сустрэча атрымалася насычанай. Один доклад одного из участников как бы дополняет второй. Такая цепочка очень интересна, она многосторонняя. Социальная история, аграрная история, экономичная история, культура. То есть у нас такой шар многообразный. Это было очень интересно на самом деле. Навука жыве ў канферэнцыях, у дыскусіях, у адкрыцці новых фактаў, каб у нас з'явілася гэта разуменне ці там гэтая інфармацыя, каб мы таксама разумелі, што тут адбывалася і значэнне таго, што было. Мы запрашаем, каб з намі падзяліліся даследчыкі з іншых краін. Доўгі час лічылася, што месца падпісання Берасцейскага міра – Белы палац у Брэсцкай крэпасці. Але падчас выступленняў высветліліся новыя факты. Напрыканцы Першай сусветнай вайны ў сядзібе Нямцевічаў была стаўка камандуючага германскім усходнім фронтам прынца Леапольда Баварскага. В сувязі з тым, што Белы палац, пра што мы ўсе ведаем, у Брэсцкай крэпасці цытадэлі не быў падрыхтаваны, нейкія там прычыны, чыста такія архітэктурныя былі, там не ведаю. І таму тут было зручна, тут знаходзіўся, скажам, штаб рэзідэнцыя камандуючага нямецкім усходнім фронтам. І ён прывез дэлегацыі туды, дзе ім было зручна гаварыць, выражаць важкія складаныя рэчы. У 1917 годзе ваяваць не хацеў ужо ніхто, і ў снежні пачаліся перамовы. 100 гадоў таму у адным залам сядзібы Нямцевіча было падпісана перамір'е, якое па сутнасці паклала канец актыўным баям паміж савецкай Расіяй з аднаго боку і Германіяй і іх саюзнікамі з другога. Раскрытыя падчас канферэнцыі звесткі уводзіць у культурны кантэкст неабходна. Арганізатары плануюць зрабіць яе рэгулярнай. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».